жы польскі мастацкі фільм зняты ў 2013 годзе рэжыссерам мацеем пепшыцам паводле ўласнага сцэнару. Асновай фільма стала рэальная гісторыя аднараджэння хвора адна церэбральны параліч хлопцы, які змагаецца за годнасць і права на нармальнае жыццё. У 2014 годзе фільм атрымаў пяць галоўных узнагародаў польскай кіноакадэміі Аол тры намінацыі на яго, а таксама шэраг прэміяў на польскіх і міжнародных кінофестывалях. Перадусім адзначаўся малады актор Давід Агроднік, які пераканаўчы выканаў галоўную ролю матэвуша. Сёння Давід Агроднік адзін з самых папулярных і запатрабаваных маладых артыстаў тэатру і кіно у Польшчы. І я вельмі рад вітаць не ў нашым кіаклюбе выканаўца галоўнай ролі у гэтым фільме матэўша, актора, давіда агродніка. А, Давід вас ужо даволі нядрэнна ведаюць у менску людзі. Мастацтва, кіно, тэатру, бо у две тысячитыр годзе фільмам закрыцця міжнароднага кінофестывалю лістапад акурат быў фільм хочацца жыць. І, я памятаю, як у кулуарах вельмі добра гаварылі пра ваше выкананне ролі. А, вы самі пісалі ўнутраныя маналогіі, якія пасля перадавалаліся праз жэст, міміку, ці гэта было напісана ў сцэнары. Як вы прыдумлялі? для сябе вы актор драматургію ролі налог маналоггі часткова вынікалі з самога сцэара у працы над героем надыходзіць такі момант што пра яго забываешся бо ён так глыбока ўваходзіць у структуру твайго я у дадзеным выпадку майго жыцця я настолькі зім таясамльваўся, што праблема потым пачалася зусім у іншай плоскасці Усё гэта адбывалася ў маёй пасвядомасці пачаўся аналіз сноў, бо ў мяне з'явіліся сны, якія былі у майго героя. Гэтая гульня пачалася ў віртуальным свеце. Але на шчасце я разумеў, што адбываецца. Аднакк у першым слоі падрыхтоўкі гэтыя моналогіі адбываліся.: Ма свядом że так się дзе. але тэм монаалогі оczywiści в першай варстве.: Я пісаў іх на сцяне паўсюль там, дзе толькі мог. У мяне была камфортная сітуацыя, што я не павінен быў пераймацца тым, што і ідзе я раблю. Што ў мяне ёсць, там у сцены ў мяне былі распісаны, як у фільму гуульнірозуму. Шмат паперак і гэтак далей. Накняла мяне мноства рэчаў. Наперш гэта былі фільмы на падобную тэму, Каб адмовіцца ад таго, што ўжо было зробленае, каб нечага часам не скапіяваць Гэта было досыць праблемна, бо я адкрыў, што Даніэл Дл Луис, што пэўны аўтаматыка, пэўны рэфлекс, які у мяне з'явіўся падчас адной з, з рэпетыцый, выявілася, што Даніэлльд Луис зрабіў гэта аналагічна ў фільме « маяя левая нага. І нягледзячы на тое, што гэта было цалкам арганічна з майго боку, гэта было маё, я ўсё ж такі не выкарыстаў гэты прыём. Я ведаў, што гэта зрабіў Даніэл Д-Луис. Я адразу спыніўся на гэтай сцэне падчас рэпетыцыі і расмяяў с унутры сябе. Мне кажуць, што ты робіш,чаму ты спыняешься? а я бы не мог бо у маёй галаве была думка Ах ты хітрун ты адкрыў раней тое что я хочу зрабіць і цяпер я не магу гэтага зрабіць але гэта быў прыгожы момант бо я ведаў что нехта ўжо раней прайшоў по гэтым шляху я на падобной дарозе для мяне гэта было нечаканасцю але мне гэта спадавалася часам гэта даводзіла до адчаю калі ты шукаешь и шукаешь и не можешьш неяк знайсці тогда ходзіць момант адчаю, а можа мне не удасся але вельмі цікава гэта з назіранняў як шмат часу вы прывялі сярод вас гэтых хворых людзей ці гэта ўсё ж больш вашыя нейкія рэпетыцыі, трэннінг сам насам з сабою бы Сам насам сабою 24 гадзіны ў суткі. У пэўным сэнсе у мяне не было прыватнага жыцця, бо ўвесь гэты час я займаўся фільмам. Дзякуючы вытворцам фільму «Кватэры», знялі, ў кватэры, якую яны мне знялі, у мяне было нешта накшталт шпіталя. Калі мне трэба было ісці на кастынг, то я сядаў у вазок і ехаў са свайго пакоя ў іншы. Пасля кастынга я вяртаўся на вазку у свой пакой і там праводзіў час. Еў, трэніраваўся, купаўся, чысціў зубы. Так да мяне прыходзілі знаёмыя. Гэта была праца 24 гадзіны ў суткі. 24 годны надоба. І то напэўна, запатрабавалася яшчэ і фізічных вялікіх намаганняў, то іс, трэба было пахудзець, было я вельмі моцна ўражавалі некаторыя сцэны, якія нават я ўспрымаў не столькі як фабулярнае кіно, а як дакументальна, як дакумент, гэтая міміка, жэст і пластыка. і напэўна нават трэба было і пахудзець скінуць фізічную форму была была другая нова стварэння майго героя. Яна адыграла каласальную ролю ў працы майго розуму ў той час. Унутранае змяншэнне адбывалася ў мяне штодзённа. Я ўвесь час недзе ззадуміў карцінку. Гэта была карціна як бы я хацеў выглядаць, як бы я хацеў сябе адчуваць у гэтай ролі як Я памятаю, што штодзён на раніца я ішоў да люстэрка і глядзеў. Ці ўжо ёсць тое што трэба. Ці бачу я тую інваліднасць, якая была патрэбная. канешне ж я і не бачыў. Пад кантроем лекараў я худнеў. За мной таксама назіраў спецыяліст, які кантраляваў, каб я мог зрабіць гэты фільм, каб не толькі схуднець і дасягнуць эфект. Але каб магчы выканаць сваю ролю. Гэта і так быў вялікі выселак з фізічнага пункту гледжання. Памятаю, што апошні дзень быў для мяне вельмі важным. Я ведаў, што гэта канец, але я чуваў, што у мяне ўжо няма сіл памятаю што я прыйшоў раніцай сядзеў на крэсле думаў, на і думаў хіба што трэба ісці да рэжысёра і сказаць што варта перанесці здымкі Пережа бо я ўжо не магу дыхаць не магу ўставать А перада м мнойю акурат сцэна у якой я мушу стаць Гэта была жахлівая сітуацыя здымачная група, Гэта адчула і была са мной салідарная, праўда, яна была салідарная і цудоўна ўвесь час дымкаў Гэта было незвычайна прыемна працаваць з такой групай, пачынаючы ад спецыялістаў па святле і гуху. Іх суперрэжыванне не толькі і да тэмы, але і да маёй працы было неверагодна і вельмі рэдкае. Яны вельмі шмат мне далі. У гэты дзень кожных, хто праходзіў побач са мной, стукаў у мяне па плячах і я падумаў, што менавіта яны мне тады далі сілы, каб я мог скончыць гэты фільм. мнецыprawdś фактy oni мнеtedy далі сілы, żeby ten фільм скончыць наколькі гэты фільм это тэма важная для актора да відародніка наколькі гэты фільм важны для польскага мастацтва кіно прыватнасці і увогуле для польскага грамадства як успрынялі гэты фільм як разумее польскае грамадства такую праблему і вы і грамадства Ой, тут... Тtaj się паявя магічна слово społаczeńtwo тутут з'яўляецца магічнае слово грамадства. Чым глыбей я пачынаю думаць пра нашае грамадства, тым больш у мяне сумневаў, як грамадства ўспрымае гэты фільм.еле вąлівości якcze фільм odbierа. Г фильм паказвае погляд на жыццё людзей з абмежаванымі магчымасцямі у польчы. поль Гэта быў першы фільм, які здолеў з эндараўунду розных тэмаў паказаць праблему, якая ёсць у нашай краіне.народ на тэматы фільмах жучу святла на, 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 на то су ідзее в, в нашым краю але але гледзячы з перспектывы некалькіх гадоў нашых <почнані> сустрэч у сеямі і сенаце прэзентацыі фільмапалітыкам фільма спроба маніфестацыі сем'яў людзей замежаваныя магчымасцямі у нашым парламенце змянілася няшмат не род непэўнаправных <почнані фільма> в наш парламенце так направда но не ве. Я кажу гэта з вялікім шкадаваннем і сумам. Мой герой матэву ж быў складзены з трох герояў і сем'яў, якіх я бачыў і з якімі сустракаўся. Думаю, што для іх і многіх людзей гэты фільм быў вялікай надзея і бадай на гэтай надзеі ўсё і скончылася.. Я спадзяюся, што яшчэ не не до да конца але гледзячы на тое, што адбываецца ў нашай краіне, то я думаю, што гэтая праблема застанецца недзе далёка далёка на фоне Ддзя вялі за размову і я нагадаю, што сёння госцем кіналюбу быў папулярны польскі малады актор, давід агроднік які выконаў галоўную ролю ролю недзея здольнага хлопца у фільме хочацца жыць вельмі хочацца каб вы шаноўныя гледачы гэты фільм паглядзелі вельмі уважліва і падумалі наколькі вартае і важное жыццё перш засім